Гомельскі дзіцячы сацыяльны пансіянат «Шчаслівыя усмешкі» і аўтарскі калектыў мемарыяльнага комплекса «Азарэцкі лагер смерці» атрымалі прэмію за духоўнае адраджэнне. Узнагароджанне адбудзецца 8 студзеня, а сёння нашы карэспандэнты сустрэліся з лаўрэатамі. Нягледзячы на школьныя канікулы, святочныя дні ў гомельскім дзіцячым сацыяльным пансіянаце «Шчаслівыя усмешкі» практычна кожны дзень рэпетыцыі інклюзіўнага тэатра. Спектакль па п'есе «Янкі Купалы» «Паўлінка» тут планавалі паставіць даўно, але пасля атрымання прэміі за духоўнае адраджэнне пастаноўка павінна быць як мінімум узорнай. Прэм'ера прызначана на 13 студзеня ў абласным драматычным тэатры. Я еще в школе танцевала, и плюс со школы я принимала, тоже участвовала в драматическом, ходила в театральную. Очень нравится учиться чему-то новому, переживать жизнь героев. Очень хочется отлично выступить, так что всем понравилось. Інклюзіўны тэатр – яшчэ адна магчымасць інтэграцыі дзяцей і падлеткаў з асаблівасцямі псіхафізічнага развіцця ў грамадстве. Тады яшчэ гомельскі дом-інтэрнат быў адкрыты ў кастрычніку 2011 года. За мінулы час тут створана свая сістэма работы з маладымі людзьмі. Дарэчы, наведваць пансіянат могуць дзеці з 4 гадоў. Это профессиональная трудовая реабилитация. Это психолого-педагогическая коррекция, которая включает работу наших 4 классов и одной дошкольной группы. Это медицинская реабилитация, эрготерапия и социальная реабилитация. Оказывать социальные услуги на уровне достаточного качества возможно только благодаря работе команды специалистов. Дэвіз гомельскага дзіцячага сацыяльнага пансіяната не побач, а разам. На практыцы гэта значыць, што выхавацелі і выхаванцы жывуць аднымі інтарэсамі. Для дзяцей з асаблівасцямі развіцця гэта вельмі важно – ведаць, што ты патрэбны іншым. Конечно, тяжело, да, но мне очень нравится моя работа. Дело в том, что как поначалу мы пришли, вот я пошла лично на работу сюда, я мало чего знала, как работать с этими детьми, как обращаться с ними. Сейчас вот на базе нашего интерната проходило очень много семинаров на разные темы. Как работать с такими детьми, что им нужно для того, чтобы сделать их жизнь лучше. Поэтому мне очень нравится моя работа. Дарэчы, прэмія за духоўнае адраджэнне не адзіная ўзнагарода, атрыманая калектывам гомельскага дзіцячага сацыяльнага пансіяната па выніках мінулага года. Міністэрства працы і сацыяльнай абароны прызнала «Шчаслівыя усмешкі» лепшай установай па развіцці мастацкай аматарскай творчасці. Олег Сенцюроў, Владислава Супруновская, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».